Фелікс Мікола Дзідок. Я палітычны актывіст і блогер з Беларусі. На дадзены момент я ў выгнанні ў Літве. Мне 37 год, 10 з якіх я быў палітвязням у Беларусі. Мы на літоўска-беларускай мяжы, а там тое месца, куль мяне вызвалялі, куды мяне прывезлі 11 верасня 2025 года разам з яшчэ 50 палітвязнямі. Калі мы ўжо перасеклі мяжу Літвы, до нас зайшоў Джон Кол со сваім дарадцам і сказал: President Trump said to free you all. You are free people now. It's over. My congratulations. Ну все, мы пачалі ему пляскаць ладкі, крычаць, як мы ўдзячныя і ўсё астатняе. Ну для мяне зноў жа гэта было як быццам я ў нейкім кіно здымаюся. Гэта не было адчування, што это адбываецца са мной. 10 гадзін вечара 11 лістапада зашлі з дапамогай лесвіцы, забраліся за мяне на балкон, адначасова выбілі дзверы і ўламіліся праз балкон, разбіўшы шыбы ось такім вось здаравенным ножом, разбіўшы в акно у балконнай дзверы. Усю ноч з 10 вечара і до 4 ранку мяне збівалі усяляк, били, збивали, погрожали, ображали просто неспынно. То бок мэта была психологично зломить с первых хвилин. К какой субкультуре относишься? Отношусь к анархистскому движению. Какого года? 2003-го. Какие у вас цели, задачи? Цель, задача — свержение государства, борьба с системой. Быть анархистом у Беларусі крайне небяспечна. Калі я азнаёміўся з анархізмам, я прачытаў і даведаўся аб тым, што можна арганізаваць грамадства па іншых прынцыпах, не па такіх, як зараз, каб у ім не было гвалту, падману, сістэмнай эксплуатацыі чалавека. Я шчыра паверыў у том, што такое жыццё магчымае, і вырашыў прысвяціць гэтаму сваё жыццё. Калі мяне першы раз пасадзілі ў турму, мне толькі споўнілася 22 гады, і я выйшаў 27. Калі табе 22 гады, ты яшчэ доўгі час едзеш на этой рэвалюцыйнай рамантыцы. То бок, ты рэвалюцыянер, ты патрапіў за краты, таму што ты мусіш патрапіць за краты, гэта як бы частка твайго лёса. Всё гэта, конечно, непараўнальна змянілася з тым часам, калі мяне пасадзілі ўжо другі раз у 2020 годзе. Калі моя адсідка ўжо пачалася з катаванняў, і калі ўвесь тэрмін, усе 5 год, турэмная адміністрацыя, ГУБАЗі, КДБ, яны прыкладалі велізарныя высілкі, каб траўматызаваць мяне падчас адбывання пакаранняў. Першы тэрмін мы хто былі? Мы былі звычайна купка рэвалюцыянераў, дысідэнтаў, якія па вялікім рахунку уяўнага некай сапраўднай пагрозы рэжыму не прадстаўляла. 2020 год — гэта зусім іншая палітычная сітуацыя. Рэальна была ў краіне рэвалюцыйная сітуацыя. Пад Лукашэнкам захістаўся трон. Мы не оппозиция! Мы белорусский народ! З першага ж дня затрымання ў 2020 годзе я разумеў, што які б тэрмін мне не далі, ніхто мяне па канцу тэрміна не адпусціць. То бок мяне і іншых палітвязняў, медыйных, статусных, у любым выпадку будуць адпускаць толькі ў выніку палітычнага рашэння. Гэта звычайная практыка для рэжыма. То, што табе далі год, гэта абсалютна не значыць, што ты выйдзеш праз год. Год заўтра ператвараецца 2, потым у 3 і потым 4.
Тебе садят, и ты ведаешь, что ты будешь сидеть, покуль хтосьці там наверху, наверсе не вырашыць тебе выпусціць. Мы ведаем, что на сегодняшний день подтверждена смерть 8 палітычных зняволеных за кратамі ў Беларусі. На гарадзенскай турме, дзе я прабыў большую частку свайго гэтага тэрміна, толькі пры мне, вось на маіх вачах, памёрла 5 вязняў. 3 з іх памёрла ад вылечных хваробаў, 1 засіліўся, і аднаго забілі сакамернікі ў прагулачным дворыку. Просто рукамі, нагамі забілі насмерць. Ну, мусить так. Хотя. Это, канешне, вельмі добра, што людзі апынаюцца на волі, але з іншага боку мы ведаем пра тое, што іншых людзей затрымліваюць, кідаюць за краты, і гэта такое кола, якое пакуль што ніяк не разарвецца. Затрыманні працягваюцца, людзей сажаюць, і тыя людзі, якія выходзяць на волю, гэта не так шмат ад той колькасці, якія патрапілі пад крымінальны пераслед у Беларусі. Я лічу, што трэба магчымымі ўсімі адэкватнымі метадамі, інструментамі спрабаваць тых людзей адтуль вызваляць. І не толькі таму, што мы хочам іх бачыць на волі, але таму, што ў многіх з іх здароўе, ментальнае здароўе, фізічнае здароўе знаходзяцца пад пагрозай прямо зараз. І я зноў жа хацеў паставіць увагу на тое, што акрамя гэтых высокіх медыйных фігураў, такіх як Калеснікава, Бабарыка і іншае, ёсць таксама шэраг іншых людзей, якія абсалютна невядомыя шырокай грамадскасці, аднак яны сядзяць, яны маюць аграмадныя тэрміны 20 і болей гадоў.